Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Марыя Брэхун і Павел Летаў. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. І сёння ў праграме. Далучымся да святкавання 555-годдзя з'явы цудатворнага абраза Маці Божай Жыровіцкай. Павіншуем Вялікі тэатр Беларусі з днём нараджэння. Завітаем на прэзентацыю факсімільнага узнаўлення Сымона Музыкі з нагоды стагоддзя паэмы Якуба Коласа. Паразважаем на тэму патрыятызму разам з удзельнікамі трэцяга рэспубліканскага тэатральнага фестывалю «Перамога». Убачым узоры айчыннага і сусветнага фальклору падчас святочнага вечара, прымеркаванага да 80-годдзя ансамбля танца «Крыжачок». Даведаемся, як праходзіць юбілейны год арт-групы «Беларусы». Разгледзім творы сучасных мастакоў, натхнённых эпохай Рэнесанса. Узгадаем, як прайшла ў сталічных культурных установах міжнародная акцыя «Ноч музеяў». І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Духоўная скарбніца сэрца беларускага праваслаўя Жыровічы. На гэтым тыдні адзначылі дзве знакавыя даты: 505-годдзя з дня заснавання мужчынскага манастыра і 555-годдзя з'явы цудатворнага абраза Маці Божай. Адна з галоўных святыняў і рэліквій Беларусі знаходзіцца ў Жыровіцкім Свята-Успенскім мужчынскім манастыры і шануецца як цудатворны абраз праваслаўнай, уніяцкай і каталіцкай цэрквамі. Па паданні, ён з'явіўся пастушкам у 1470 годзе на грушы каля маёнтка Жыровічы. Да знакавай даты ў манастыры прайшлі ўрачыстасці, а ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь з нагоды свята распачала працу выстава аднаго твора з калекцыі установы — абраза Маці Божая Жыровіцкая 19 стагоддзя. Он отличается тем, что вокруг центрального изображения имеется надпись «Акафист Богоматери, честнейшую Херувим и славнейшую Серафим», очень известные слова из текста молитвы «Достойная есть», которые воспевают образ самой Богоматери. Яркі, бліскучы, феерычны — гэта ўсё пра яго, пра Вялікі тэатр Беларусі. Сёння Нацыянальны акадэмічны тэатр оперы і балета адзначае свой 92 дзень нараджэння. У рэпертуары установы каля 90 оперных і балетных спектакляў, а адзін з галоўных напрамкаў дзейнасці — узбагачэнне нацыянальнага рэпертуару. Пры гэтым у Вялікім беражліва захоўваюць і традыцыі. Пра прэм'еры бягучага сезона, міжнароднае супрацоўніцтва і гастролі, а таксама якімі пастаноўкамі адзначацца балетнае лета ў Вялікім і юбілейны фестываль «Вечары Вялікага» ў замку Радзівілаў, даведалася наша калега Ганна Панцялеева. Екатерина Николаевна, здравствуйте. В апреле авторский балет Игоря Колба «Иллюзия любви» стал лауреатом престижной музыкальной премии «Браво». Как часто в Большом случаются такие приятные неожиданности? Получается, что все последние 3 года они случаются. И впервые награждается спектакль. То есть, по сути дела, и сам балетмейстер это интерпретировал как такая заслуга коллектива. Он ее передал как бы вот наш фонд для нашей музейной экспозиции. Все предыдущие годы у нас награждались замечательные наши певцы. И, конечно, для нас это было огромным событием, потому что каждый из них получал право выступать на сцене Большого театра России. От приятных неожиданностей к успеху ожидаемому. Игорь Колб порадовал премьерой хореографического триптиха «Пляски». Какую нишу спектакль и творчество маэстро в целом занимают в афише Большого? Это такой, в общем-то, микс и академического балета, потому что там очень много танца на пальцах, и, безусловно, некого представления. Да, есть, конечно, такая компоновка смыслов, такое количество этих смыслов, что с ними надо работать, думать. Это явление действительно просто иного порядка. Оно свидетельствует о том, что вот молодой, такой импульсивный балетмейстер ищет какую-то свою нишу. «Пляски» не заканчивает сезон премьер в Большом театре, и в июне зрителям будет представлена постановка Георгия Саакяна «Орлеанская дева». Произведение сложное для исполнения, и в целом у него репутация несценичной оперы. Как справляются с поставленной задачей артисты и постановочная группа? Георгий Георгиевич изначально нам интерпретировал известный сюжет о Жанне Дарк в таком, я бы сказала, временном перекрестии. То есть явления, которые вполне могут случиться сегодня, Такой призыв, такую потребность у человека выполнить какое-то очень важное дело. И вот эта апелляция к старому времени и развертывание сюжета в двух планах, вот, мне кажется, оно как раз вот этот эффект сценичности и придаст. Потому что сегодня, ну, вряд ли кто-то себе представляет, что у нас будет Жанна д'Арк заниматься в спортивном зале, да, значит, что там будет ходить по современным улицам Парижа, ну и так далее. То есть вот, что-то такое будет происходить. Поэтому это один из возможных вариантов решения. Конечно, отказаться от оперы только потому, что она действительно имеет такую репутацию, знаете, вот для меня это вообще не аргумент. Во-первых, музыка прекрасная. Во-вторых, сам факт того, что она редка в исполнении, тоже придает ей какой-то шарм особый. Вот понимаете, а вот в этом театре, оказывается, можно услышать и увидеть «Орлеанскую деву». И третий момент, мне кажется, немаловажный, такой, я бы даже сказала, знаковый. Мы премьеру проводим в год 170-летия со дня рождения Петра Ильича Чайковского. К показу патетического дневника памяти Брестской крепости Большой готовился давно. Событием какого уровня для театра стала демонстрация постановки в живых декорациях мемориальной крепости? Этот спектакль занял совершенно другое пространство. И когда фоном стали реальные, настоящие стены того, откуда все начиналось, когда частью экрана стало продолжение знаменитого памятника, и на нем транслировались документы и довольно трагические кадры того повествования, которое разворачивалось, вот, то это производило просто совершенно невероятный эффект грандиозного действия. Безусловно, событием недели стало выступление белорусского Большого в столице Никарагуа, Манагуа, что послужило поводом для культурной коллаборации наших стран и как рождались идеи совместных проектов и станут ли они доброй традицией? В прошлый раз мы отмечали и такой, знаете, на одной эмоциональной волне были в связи с празднованием 45-летия Никарагуанской революции. У нас было 80-летие освобождения Беларуси. Вот эти даты были совсем рядом. Сейчас нам предложен праздник, который абсолютно находится в контексте традиционных ценностей белорусов и того, что мы ценим и знаем. То есть концерт будет приурочен к Дню матери. Поэтому, ну, как не выступить и как не придать ему какое-то такое особое звучание, нежное, красивое, яркое. Какие эмоции и впечатления привезли наши артисты из Йошкар-Олы и Чебоксар, где с триумфом прошла постановка Большого театра «Князь Игорь»? Конечно, участвовать в фестивале, который посвящен истории Отечества, русского Отечества, и вот это предложение одной из русских исторических опер привести, а именно князя Игоря, ну, я не знаю, каждая нота которого, конечно, в России известна. Это было таким неким содержательным даже испытанием, но я должна сказать, что отклики великолепные. То есть я буквально, артисты ехали еще, я уже получала прессу с просто восторгом от уровня исполнительства, эмоций, красок. Постановка приморской сцены Мариинского театра «Тысяча и одна ночь» откроет балетное лето в Большом. Какие спектакли также увидим в рамках фестиваля? Фестиваль – это все-таки такая череда таких эмоционально окрашенных, в том числе, каких-то явлений, чтобы остался какой-то яркий след. Поэтому это будут и наши новые постановки, ну, это будет «Золушка», это будут пляски, потому что премьера всегда участвует в фестивальных показах. Вот. И это будет, конечно, «Лебединое озеро». 15-й фестиваль «Вечера Большого» в замке Радивилов. Какие концерты помогут зрителям прочувствовать праздничную юбилейную атмосферу? Да, во-первых, он сам по себе юбилейный. И, конечно, так получается, что даты, которые мы оговорили с организаторами, приходятся на очень серьезную дату, в том числе и в нашей истории, в частности, 22 июня. То есть я уже говорю о гала-концерте, который будет вбирать в себя огромное количество смыслов. Это не только показ оперы и балет, но, безусловно, будет тот песенный, танцевальный контент, который соответствует этому трагическому дню. Конечно, мы опять показываем премьеры. И плюс мы постоянно расширяем формат проведения остальных концертов, осваиваем новые площадки там. И Несвиж, получается, сказать, с утра до ночи может слушать и быть с Большим театром в костелах, в замках, на каких-то небольших открытых сценических площадках. На каких мировых площадках артистов Большого театра мы увидим еще в этом сезоне? У нас там Дмитрий Шабетя, да, стал солистом Мариинского театра. Сейчас делегация вылетает с участием, в том числе и артистов оперы и балета, в Китай, то есть в Пекин. Мы получили предложение от «Русских сезонов» принять участие в знаменитом фестивале оперного балетного искусства в Херсонесе. И поэтому в середине августа мы везем туда «Жизель». Гостей Большого в рамках гастрольных выступлений еще увидим в этом сезоне? Мы продолжаем проект «Гастрольное лето» в Большом. И здесь мы ожидаем труппу Бориса Эйфмана. Приедет премьера «Преступление и наказание», постановка Бориса Эйфмана. Вот второй спектакль, скорее всего, и сейчас он уже, в общем, обсужден, это «Анна Каренина». Віншаванне з нагоды дня нараджэння прымае сёння і дзяржаўны літаратурны музей Янкі Купалы. 25 мая спаўняецца 81 год, як была створана установа. Першым яе дырэктарам была прызначана Уладзіслава Луцэвіч, жонка Янкі Купалы, заслужаны дзеяч культуры БССР. Менавіта сабраныя ёй рукапісы, фатаграфіі, кнігі і асабістыя рэчы песняра ўвайшлі ў знакамітую калекцыю, якая да 1951 года знаходзілася ў Доме прафсаюзаў, затым у Доме пісьменнікаў па вуліцы Энгельса і толькі ў 1959 годзе ў двухпавярховым будынку на беразе Свіслачы. Яшчэ адзін юбілей увогуле круглы, гэта роўна 100 гадоў, і ён будзе не ў маі, але крыху пазней, у чэрвені, гэта наданне Янку Купалу з нагоды яго творчага юбілею, 20-годдзя літаратурнай дзейнасці, ганаровага звання «Народны паэт Беларусі». Сёння адзначаецца і традыцыйны дзень памяці Максіма Багдановіча. 108 гадоў таму класік пайшоў з жыцця ў Белым доме ля Сіняй бухты ў Ялце, але пакінуў вершы, якія гучалі на гэтым тыдні ў літаратурным музеі Максіма Багдановіча. Яго творы натхняюць творцаў, якія працуюць у самых розных жанрах. Так, у музеі прэзентавалі выставу Геннадзя Чыстага «Прагулкі вакол музея». Шмат гадоў аўтар працуе ў Траецкім прадмесці, натхняецца яго прыгажосцю і з дапамогай непаслухмянай акварэлі перадае ўбачанае ў сваіх работах. Первый раз я делаю городской пейзаж. Первый раз я попробовал. Вот и сделал именно Троицкое предместье. Наверное, удачно. Большой объем. Вот. Ну и узнаваемо. У дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа на гэтым тыдні зладзілі прэзентацыю факсімільнага ўзнаўлення паэмы Якуба Коласа «Сымон Музыка», якая ўпершыню ўбачыла свет у 1925 годзе. Гэта філасофскі і адначасова рамантычны твор, ліраэпічная паэма, якая адлюстроўвае багацце народнай культуры і традыцый. У мерапрыемстве прынялі ўдзел нашчадкі народнага паэта Беларусі, даследчыкі творчасці песняра і пісьменнікі. Далучыўся да вечара і народны літаратурны тэатр «Жывое слова», які прапанаваў наведвальнікам кампазіцыю «Сымон Музыка. Шлях да чытача». Наша задача не просто пераказаць сюжэт, а паказаць менавіта ўзаемадзеянне Коласа і крытыкаў 20-х гадоў. Будзе такі агульны вобраз вось гэты вот гэтых крытыкаў, якія за якіх узнікалі цяжкасці пры напісанні гэтай паэмы і пра што давялося прайсці. Убачыць інтэрпрэтацыю паэмы «Сымон Музыка» можна было на гэтым культурным тыдні і на сцэне Купалаўскага тэатра. Там у межах трэцяга рэспубліканскага тэатральнага фестываля «Перамога» сваю пастаноўку прэзентаваў Гродзенскі тэатр лялек. Завітала на спектакль па паэме класіка айчыннай літаратуры, і я падрабязнасці раскажу ў наступным рэпартажы. Паэма «Сымон Музыка» да спектакля была перапрацавана. Для сцэнічнай версіі давялося значна скараціць матэрыял. Прыбралі каля трэці тэксту, прысвечанага жывапісным апісанням прыроды. Але сутнасць твора захавалі, проста ў больш ёмістым фармаце. Мы приехали из Гродно, у нас так принимают спектакли, и всегда зал встает, а особенно, когда ты понимаешь, что спектакль случился, когда он сложился, а мы это все прочувствовали. Можно даже сказать, что это был один из лучших наших показов, несмотря на какие-то технические, может быть, шероховатости. Но все равно это случилось. У спектаклі важную ролю граюць цені, якія з'яўляюцца на палатне за галоўным героем. Шэрыя выявы — гэта мінулае Сымона, якое ўсплывае ў яго памяці. Выкарыстанне гэтага прыёму ў спектаклі патрабуе ўважлівасці і зладжанай працы. Акцёр, які знаходзіцца за палатном, павінен пачуць апошнюю фразу на сцэне, пасля якой неабходна пачаць сваё дзеянне. Не дзенецца, не ідзі. Змерзне, сам небось прысмыча. Сядь ты лепей, сядзі. Хлопца выгнаць проціў ночы. Га! Рэжысёр пастаноўкі Алег Жужда. Практычна раўназначныя ролі ў спектаклі ў лялек і ў жывых акцёраў. Уражанне ад спектаклю ўзмацняецца гучаннем скрыпкі. Я думаю, на сегодняшний день тема актуальна и больна для многих, потому что тема любви, безусловной, безупречной, которая она есть в чистом виде, она, к сожалению, на сегодняшний день не часто встречается. И иногда задумываешься о том, через что проходит человек, через какие испытания человек проходит, чтобы испытать вот эту искреннюю настоящую любовь. У каміннай зале Купалаўскага тэатра сёння падарунак для мінчан. Упершыню паказваецца спектакль Александрынскага тэатра Санкт-Петербурга, і прапаную паглядзець яго разам. Монаспектакль заслужанага артыста Расійскай Федэрацыі Сямёна Сытніка заснаваны на дакументальным матэрыяле. У гады блакады Ленінграда Александрыйскі тэатр стаў прыстанкам, які выратаваў многія жыцці. Тут жылі больш за 200 чалавек. Сярод іх былі і работнікі тэатра, якія па розных прычынах не эвакуіраваліся. Это тяжелая тема, и это прекрасная тема. Потому что говорить об этих людях мне доверено Александринским театром, мне доверено Национальным драматическим театром России. И я, как говорила Ольга Бергольц, я говорю с тобой из Ленинграда. И поэтому, с одной стороны, это и очень тяжело, и это прекрасно. Я говорю о том прекрасном, что было в нашей истории. Блакадным жыццём тэатра ў той час кіраваў мастак Мікалай Лявіцкі, былы кадравы афіцэр царскай арміі. На аснове захаваных запісаў, дакументаў з архіваў Александрынскага тэатра аўтары п'есы стварылі блакадны дзённік, які мог бы весці Мікалай Лявіцкі. Гэта праўдзівая гісторыя пра трагічны лёс, пра жыццё ў тэатры, які стаў інтэрнатам і бомбасховішчам. Александринский театр, несмотря на то, что труппа театра была в эвакуации, тем не менее на сцене Александринского театра все 900 дней блокады шли спектакли. И самое интересное, что не только спектакли драматические, а спектакли еще и театра музыкальной комедии, опереты. В самом здании театра жили актеры, те, кто остался в блокадном Ленинграде. У межах фэсту «Перамога» ў Маладзёжным тэатры эстрады паказалі спектакль без тэрміну даўнасці. Цэнтральным вобразам у пастаноўцы стаў ваенны контрразведчык. У аснову п'есы ляглі дакументальныя звесткі. Падчас напісання ваеннай гісторыі мастацкі кіраўнік тэатра гадзінамі размаўляла з ветэранамі, знаходзіла факты з гістарычных матэрыялаў. Вынікам гэтай працы стала прэм'ера спектакля без тэрміну даўнасці, дзе ўсе прозвішчы, лічбы і звесткі. Горкая, але праўда. В каждой семье есть свой герой. И я понимаю, что тоже, когда писала это произведение, я вспоминала своего дедушку. Он тоже был военным контрразведчиком. Поэтому эта история, она очень близка мне. Когда я проникалась этим материалом, когда я в него вникала, писала, когда разбирала эти сцены, когда репетировала, я понимала, что там в каждом эпизоде есть частичка меня, потому что она связана с моим любимым дедушкой. Тэатральны фестываль «Перамога» працягнецца да 29 мая. Апошнім акордам форуму стане прэм'ера Купалаўскага тэатра «Брама неўміручасці». Марыя Брэхун і Аляксандр Шклёнскі. Спецыяльна да «Культурнага тыдня». Навуковы дыялог паміж даследчыкамі розных краін адбыўся днямі ў паўночнай сталіцы Расіі. У Санкт-Петербургскім гуманітарным універсітэце прафсаюзаў прайшоў штогадовы форум гуманітарных ведаў. 23 міжнародныя ліхачоўскія навуковыя чытанні. Мерапрыемства ладзіцца ў памяць Дмітрыя Ліхачова і прымеркавана да дзён славянскага пісьменства і культуры і дня горада Санкт-Петербурга. Форум аб'ядноўвае навукоўцаў-гуманітарыяў з розных краін, сярод якіх традыцыйна свае даследаванні прадстаўляюць і ўдзельнікі з Беларусі. Эта площадка предполагает глубинный анализ происходящих процессов для того, чтобы и форум получился интересным, насыщенным, чтобы приезжали представители международных организаций, научного сообщества разных стран. Это говорит об авторитете данного вуза. На вялікай сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі на гэтым культурным тыдні прайшоў юбілейны канцэрт да 80-годдзя з дня стварэння ансамбля танца «Крыжачок». У 1945 годзе ў першым складзе найстарэйшага танцавальнага калектыву нашай краіны былі студэнты Беларускага дзяржаўнага універсітэта, якія вярнуліся з фронту. Военная музыка, военные слова, они мелодичные, они имеют наполнены большим смыслом, поэтому делать под эту музыку танцы очень, очень интересно. И всегда они, как говорится, заходят на зрителя. Гучалі на гэтым тыдні ў Белдзяржфілармоніі і скрыпічныя канцэрты Іаганна Себасцьяна Баха. Гэта праект Алексея Загорскага, прымеркаваны 340годдзю з дня нараджэння вялікага нямецкага кампазітара. У канцэрце прынялі ўдзел салісты філармоніі, якія выканалі 5 скрыпічных канцэртаў эпохі барока. Сами по себе концерты очень виртуозные, очень насыщенные, там очень много представлено видов техники для правой и для левой руки. И сложность составляла только в том, чтобы это все выучить и чтобы донести до публики именно тот конечный профессиональный вариант. Унікальныя галасы, лепшыя песні свету, сапраўднае мужчынскае шматгалоссце і толькі жывы гук. І ўсё гэта арт-група «Беларусы», якая сёлета адзначае сваё 20годдзе. Тэнар, бас і барытон, прычым кожны з іх па-свойму індывідуальны. Прыемным падарункам у юбілейны год стала атрыманне калектывам звання заслужаны. Пра рэпертуарную палітру гурта, геаграфію выступленняў, а таксама дзе ў бліжэйшы час можна будзе падпяваць беларусам, даведаўся наш калега Дмітрый Карась. Друзья, приветствуем вас в нашей студии и поздравляем с присвоением белорусам звания «Заслуженный коллектив». В 20-летие коллектива. И вот такая награда действительно достойная. Не так много коллективов в нашей стране удостоены подобного. Гордимся, рады и, конечно, большая ответственность, потому что все сказанное, все спетое уже рассматривается и зрителями, и родиной сквозь призму уже звания, потому что ты поешь, ты говоришь, ты произносишь слова, ты ведешь концерт, ты в медиапространстве высказываешься. Конечно, твое мнение определяет мышление многих. Я сейчас слушала Валерия, и я вспомнила те наши первые концерты, и я помню, как мне говорили: а что ты хочешь? Коллективов в стране тысячи, в каждом ДК 10. А ты хочешь, чтобы они стали первыми. А я очень хотела, и я очень в них верила. И я видела, насколько талантлив Валерий, насколько талантливых ребят он подобрал в свою группу. И я понимала, что... За 20 лет вы уже, как говорится, спелись. Абсолютно. И в этом творческом направлении. Но когда создавался этот коллектив, я уверен, что стояла задача, как вот среди множества тех, которые существовали, выделиться. Сначала, кто помнит, это был мужской хор Федерации профсоюзов Беларуси. Я до сих пор благодарен Федерации, потому что меня, как молодого дирижера, поддержали и дали такую возможность организовать коллектив. Но со временем мы начали понимать, что хор с точки зрения мобильности, переездов, озвучки, это очень сложно содержать. И с точки зрения финансов это очень сложно содержать. Поэтому приняли решение сократить коллектив. Сначала это было 7 человек, потом 5. И 5 человек — это тот минимум, когда есть и ансамблевое пение, многоголосие, и с точки зрения мобильности, с точки зрения озвучиваемости на концертах, 5 микрофонов — это уже реально, 5 мест в минивэне — это уже реально. Чем же вы хотели выделяться? Мы хотели выделяться тем, что у нас была идея создать коллектив тех белорусов, которые не только имеют народные корни, то есть Беларусь — это ж не только аграрная страна, да? Но Беларусь — страна, которая имеет славных предков, которые известны на весь мир. имена которых мы знаем через столетия. Поэтому мне хотелось показать белорусов не только аграрной нации, не только нации с фольковым прошлым и с фольковым наследием, но и с наследием немножко другого характера. Поэтому мы используем в своих произведениях и древние языки, и сочетаем академическое искусство и эстраду, сочетаем электронные аранжировки и пение капеллы, разные вокальные приемы, и многоголосие, и сольные, и дуэтные, и трио, и совмещение различных составов, и разные участки диапазона, от самого низкого баса до тенора альтино, который поет практически женским голосом. То есть мужское сопрано еще часто называют. Поэтому мы хотели все-таки белорусов показать в мире такой элитарной нации со славным прошлым и с высочайшим образованием. В первые годы белорусов встречались и интервью брали, и пели даже вместе. Да. И я помню тогда Валерия, который, мне кажется, тогда не мог допустить даже, что кто-то совместно с ним будет что-то создавать. Вот прошло 20 лет коллективу, и теперь вот прям на лицо. А хотите, я скажу, в чем смысл? Мы все 20 лет развивались. То есть вначале вот этот юношеский запал и максимализм, он позволяет тебе просто сделать большой рывок. А потом у тебя приходит осознание и расширение мировоззрения. Но я не соглашусь, что я никого не допускал в свое творчество. Мы же очень много работали с разными поэтами и композиторами. Мы работали, кстати, да, и с Леонидом Константиновичем Захлебным. Мы несколько произведений в репертуаре сделали, обработки. С Олегом Жуковым. С Олегом Жуковым, с Олегом Елисеенко, с Измаилом Львовичем Каплановым мы работали. У нас много произведений. С Анной Силук сейчас мы написали, наверное, 7 или 8 произведений. Очень много сотрудничаем с разными авторами, а благодаря фестивалю в итоге... Наш продюсерский центр имеет честь заниматься этим уникальным проектом, спортивно-культурным фестивалем в Итоке. И прямо там, на фестивале, у нас уже родилось несколько произведений, которые были написаны в конкурсных программах. У нас был целый конкурс. В качестве пролога. В качестве пролога фестиваля, в качестве финала фестиваля. Ну, то есть разные абсолютно варианты, и они позволяют сотрудничать с другими людьми. В итоге этого года, вот какие там сюрпризы? В этом году в итоге пройдут с 5 по 7 июня в городе Поставы. Город готовится, город преображается. Ну а мы, как организаторы, конечно, вместе с оргкомитетом, вместе с Национальным олимпийским комитетом, Белбренд Аудит, с Артхаус, с Федерацией профсоюзов Беларуси, мы готовим яркое наполнение и такие изюминки. Скажите, а будет ли у нас еще повод для встречи накануне какого-то юбилейного концерта, уже заслуженного коллектива арт-группы «Белорусы»? Мы готовим большой концерт сольный и тур, а про программу, конечно, расскажет Валерий. Вот этот концерт, готовим мы его с президентским оркестром. Я думаю, что все-таки намеченное состоится. И с Виталием мы уже сделали около 15 произведений у нас уже существует в оркестровой версии. В эту программу войдут лучшие произведения за 20 лет. Почему лучшие? Как мы считаем, что они лучше? Публика. Потому что мы можем считать, что эти произведения суперпрофессиональные, что суперкрасивые. Там какая-то сложная гармония. Но аплодисменты человека, обычного человека с районного центра, с Дворца культуры, какого-то агрогородка и так далее, они показывают, насколько вот эти произведения отзываются. Они будут жить еще многие-многие годы, а приглашения будут сыпаться просто... А вот это второй момент, который тоже является оценкой, насколько понравился концерт. Когда один и тот же город приглашает второй, третий, 10-й раз. У нас есть города, куда мы в год приезжаем 10 раз. Ого. Мне кажется, это тоже показатель, понравился ли концерт. У мастацкай галерэі «Беларт» на гэтым тыдні разгарнулася юбілейная выстава Вікторыі Куніцы «Дыханне жыцця». У фокусе творчай цікавасці аўтара жыццё кветак і дыханне прыроды. Увазе наведвальнікаў прадстаўлены работы, выкананыя ў акварэльнай тэхніцы. Ала прыма, мяккасць пераходаў і насычанасць каларыстычных сугуччаў, актыўная роля фону, белай паперы як мага лепш падыходзіць для перадачы фларыстычных матываў. Яна мастак-манументаліст сапраўды. Яна скончыла манументальна-дэкаратыўнае мастацтва у Акадэміі мастацтваў і доўгі час працавала і выкладчыкам у каледжы, і як мастак-мазаічыст у Свята-Елізавецінскім манастыры. Таму яна працавала з вельмі трывалымі, складанымі матэрыяламі. У мастацкай галерэі Мінскага абласнога цэнтра народнай творчасці прадставілі выставу жывапісу і афортаў Наталлі Мураўёвай «Паглядзі двойчы». Назва падкрэслівае спалучэнне двух відаў выяўленчага мастацтва, а таксама падказвае, што творы маюць глыбокі сэнс. На палотнах адлюстраваны прырода і архітэктурныя помнікі Беларусі і Расіі, якія мастачка напісала падчас пленэраў. Графика более диктует сюжет, даже композицию где-то, где ты прям, ты очень сильно стараешься угодить заказчику, коллекционеру, чтобы ему понравилось, и вот до мелочей бывает доходит. А живопись еще пока что больше я, наверное, в живописи. Леонардо да Вінчы, Мікеланджела, Рафаэль і Батычэллі. Імёны гэтых аўтараў прадстаўляюць самы прыгожы перыяд у мастацтве – эпоху Адраджэння. Сучасныя мастакі дагэтуль натхняюцца шэдэўрамі рэнесансу, дзе ў цэнтры ўвагі гармонія і прыгажосць чалавечай фігуры. Перанесціся ў слаўныя часы той эпохі зараз можна ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. Сумесна з галерэяй «Фарба» там распачаў працу выставачны праект «Рэнесанс. Бясконцае натхненне». Экспазіцыя знаёміць мінчан з адраджэннем і яго эстэтыкай праз палітру формаў і жанраў, ад графікі да квестаў. Напрыклад, Васіль Васільеў прадставіў уласнае творчае асэнсаванне «Тайнай вячэры». Асабісты вопыт можна ўбачыць і ў серыі Алега Барычэўскага. Цыкл «Пад ціскам» натхнёны асаблівасцямі працы з глінай і эмацыйным станам кераміста. У меня есть там работа, которая называется «Полесье». Это мои воспоминания из детства, а есть сегодняшнее состояние, вот хрупкость, например, ощущение или какой-то уязвимости, да, то, что я хотел передать. И мы находимся каждый день и в сегодняшнем дне, и в прошлом. Удзельнікі выставы паразважалі над лёсам прадметаў мастацтва перыяду Рэнесанса. Ілля Казак падрыхтаваў інсталяцыю «Давід 1943», якая стала увасабленнем крохкасці і каштоўнасці помнікаў культуры. Сама кампазіцыя адсылае да формы ахоўнага купала вакол статую, які быў пабудаваны падчас Другой сусветнай вайны. Маштабны праект стварылі і Людміла Каюкова, і Надзея Раўтовіч. Іх палатном стала частка залы, на сценах і падлозе якой яны расказалі пра выпадкі вандалізму. Основная концепция, собственно говоря, вот этого пространства – это показать мягкость перед лицом вандализма, мягкость перед лицом разрушения. Мне кажется, это у меня очень достаточно хорошо удалось, поскольку подушки достаточно мягкие и безопасные перед лицом искусства, так сказать, и, собственно, перед людьми. Яшчэ адным матывам, адлюстраваным у экспанатах, стаў сінтэз сучасных формаў і сюжэтаў эпохі Адраджэння. Такое спалучэнне, напрыклад, прадстаўлена ў мультымедыяпраекце, дзе героі сусветных шэдэўраў ажываюць на экране. Галерэя «Фарба» таксама прапанавала іранічную серыю лічбавых палотнаў. Свой погляд на трэнды і рэнесанс падрыхтавалі і маладыя аўтары. Так, Яна Доўнар далучылася да творчага руху, які стаў адказам на выкарыстанне штучнага інтэлекту для стварэння выяў. Художники, иллюстраторы придумали антитренд рисовать свои картины, свои стартер-паки с помощью своих техник, материалов, руками, вот это вот все. И таким образом, чтобы связать тему выставки с этим трендом, я вообразила, будто пять выдающихся художников Ренессанса увидели этот тренд и просто не смогли пройти мимо. Адным з неад'емных элементаў эпохі Рэнесанса стаў зварот да антычных сюжэтаў. Элементы міфаў і іх персанажаў у новым свеце прадставілі і беларускія мастакі. Гэта, напрыклад, карціны Александра Некрашэвіча. У Некрашэвіча гэта фэнтэзі, вось гэта такія з элементамі пасціша. Гэта нейкія, як раней, канструкцыі, якія лунаюць паветры, дзе кожная дэталь вытачана да, ну, так, да ізюмінкі. Часткай выставачнага праекта стаў інтэрактыўны квест. Па ім наведвальнікі могуць паступова даведацца пра гісторыю крадзяжу Мона Лізы. Фіналам жа ўсёй экспазіцыі стаў імерсіўны фільм «Італьянскае адраджэнне», што ўзнаёміць з творчасцю вялікіх майстроў Рэнесанса. Да 80-годдзя Вялікай перамогі ў Беларускім саюзе дызайнераў працуе выстава «Памяць мастацтва 1945-2025». Праект аб'ядноўвае не толькі розныя напрамкі мастацтва, такія як скульптура, кераміка, фатаграфія, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, плакаты, жывапіс і фатаграфіка, але і агульнае імкненне аўтараў захаваць гістарычную памяць. Как живописец пишет картину, только я это делаю в керамике, да, из глины леплю. Вот у меня настроение такое сегодня, мне нужно, как бы я возьму там за основу образ что-нибудь из природы, в основном мне нравится наблюдать, и уже Там она складывается самостоятельно. Не ўсе ведаюць, але міжнародная акцыя «Ноч музеяў» працягваецца ў нашай краіне. І на гэтым культурным тыдні ў яе межах у Жлобінскім гісторыка-краязнаўчым музейным комплексе зладзілі мерапрыемства пад назвай «Аднойчы ў СССР». А ў Івацэвіцкім гісторыка-краязнаўчым музеі прэзентавалі выставу «8 крокаў да перамогі». У Мінску падчас ночы музеяў адкрылася шмат выстаў, якія працягваюць працаваць і зараз. Наш карэспандэнт Алесь Мойскі пабываў на ночы музеяў у сталічных установах культуры і прапануе разам узгадаць атмасферу, што там панавала. Ноч музеяў праходзіць ва ўсіх рэгіёнах краіны. Толькі ў сталіцы 37 музеяў і арт-прастор ладзяць мерапрыемствы. Зразумела, усё ахапіць немагчыма. І мы, як звычайныя наведавальнікі, завітаем толькі ў некалькі музеяў. І першым будзе Дзяржаўны літаратурны музей Янкі Купалы, які ў 17 раз прымае ўдзел у акцыі. Вось так шляхамі год дагэтуль я ішоў з адною думкаю аб шчасці Беларусі. У доме пад Таполяй у ноч музею адкрылася новая выстава пад назвай «Шляхам гадоў». Назву экспазіцыі даў аднайменны верш, які быў напісаны Янкам Купалам роўна 100 гадоў таму. Все, что представлено на выставе, датуецца 1925 годам. Гэта фотаздымкі Янкі Купалы, рукапіс яго верша «Шляхам гадоў» і кнігі юбіляры, канешне. У лютым 25 года выйшаў пяты яго паэтычны зборнік «Безназоўныя». Мы можам паглядзець, як аформлена была вокладка, пачытаць змест, што ён там пісаў, каму прысвячаў свае творы. А таксама беспрэцэдэнтная яшчэ адна падзея здарылася. Гэта выхад першага тома, першага збору твораў Янкі Купалы. Як пацерку да пацеркі, за годам год на шнур жыцця ўсё ніжа, ніжа. Адкрыццё экспазіцыі стала пачаткам інтэрактыўнай праграмы «101 ноч», падчас якой ладзіліся і майстар-класы, і тэматычныя экскурсіі. Сёння мы прапануем нашым гасцям квест «Яго вялікасць слова». Нашы госці будуць шукаць на экспазіцыі рукапісы, знаёміцца з імі. Ну і, конечно, будуць атрымліваць за гэта падарункі. Яшчэ мы хацелі б у нашым музеі сёння стварыць такую атмасферу беларускай вечарынкі, накшталт тых вечарынак, якія праходзілі на пачатку 20-го стагоддзя і ў якіх удзельнічаў Янка Купала. Аматараў музыкі аб'яднала праграма Алексея Жбанова «Хай радасць з вачэй нашых блісне» у Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры. У гэты вечар яны спявалі песні філаматаў, філарэтаў. Тут прагучала паэзія Адэнца, Міцкевіча, Чачота і яшчэ некалькіх дзесяткаў выбітных творцаў. Нам за много невыгоды, сэрца беднаму падпаску, толькі давай нам шкоды, можа быстры невыгоды. Сённяшняя ноч музеяў, названая ў нас «Ноч у святле Бурачковым», галоўным героем праграмы і постацю, якой ўсё гэта прысвечана, стаў Францішак Багушэвіч. Як дзеці, так і дарослыя змаглі паўдзельнічаць у майстар-класе «Вышыўка па фотаздымках», на якім, дзякуючы рознакаляровым ніткам і іголкам, яны дапамаглі аднавіць непраяўленыя часткі на старых фотаздымках Францішка Багушэвіча, а працягнулі тэматычную вечарыну беларускія народныя танцы. Усе ахвотныя навучыліся асновам традыцыйнай харэаграфіі. Ну і так як Багушэвіча ўсе лічылі сялянскім адвакатам, як па сёння пра яго кажуць, і сям'я-то не асабліва заможна жыла, таму і вельмі шмат звязанага з беларускай традыцыйнай культурай, местачковай, гарадской, вясковай. Адным з самых папулярных у наведвальнікаў ночы музеяў традыцыйна стаў нацыянальны мастацкі. У праграме музея былі задзейнічаны два корпусы установы і музычная пляцоўка. Начное відовішча сёлета атрымала назву «Жураўлі над Беларуссю». Это образ, созданный Расулом Гамзатовым и потом воспетый в песенной форме Марком Бернесом, и превратились в белых журавлей. Это поэтическая композиция, которая символизирует красоту и бессмертие душ тех, кто сражался за Родину и отдал за Родину свою жизнь. И сами птицы-журавли – это символ тех птиц, которые любят Родину и всегда возвращаются на нее. Сваю культурную праграму ў гэты вечар прадставілі студэнты творчых універсітэтаў і каледжаў. На музычнай пляцоўцы нацыянальнага мастацкага выступілі артысты маладзёжнага тэатра эстрады і Вялікага тэатра Беларусі. Я выступаю не одна, со мной мой класс арфы Республиканской гимназии и колледжа, где я преподаю. Мы играем различные произведения для арфы соло, для арфы и фортепиано, для арфы и контрабаса. Очень интересная программа подобрана специально для такой масштабной акции «Ночи музеев». И мы рады, что каждый год нас приглашают сюда играть снова и снова. Самому маленькаму артысту 6 гадоў, а юныя аматары мастацтва ў гэтую ноч музеяў змаглі паўдзельнічаць і ў гульнях, і ў майстар-класах, а таксама разам з дарослымі зрабіць крэатыўныя здымкі на памяць у спецыяльных фотазонах. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі фестывалямі, выставамі і канцэртамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.